на мінулым тыдні блогерка, артыстка арыгінальнага жанра, да, Ганна Федаронак дазволіла сябе неахайна выказацца ў мой адрас. Яна схлусіла. Я не ведаю, адкуль такія думкі нараджаюцца ў гэтых галовах. Мне ўжо напісаў Пятруфін, што мяне Латушка зрабіў грамадзянства мне польскае. Ой, які у нас Латушка, грамадзянства робіць польскае. Вялікі чалавек у Польшы. У мяне 10 фірм. А рахунак з першага разу нам не адчынілі, да? Во, давайте, каліцеся. Там, дзе там, у якой кішэні у вас пашпарт польскі ляжыць? Мало што пашпарт, так ён мне яшчэ, як это было написано, обеспечу фінансавую подушку безопасности. Пал Палыч, дзе мои грошы? Сябры, тое, што Ганна сказала, што нібыта я пісаў ёй, што Латушка ёй зрабіў грамадзянства Рэспублікі Польша, гэта не адпавядае рэчаіснасці, і зараз я вам раскажу пра гэтую сітуацыю і прадастаўлю доказы, вядома. Справа ў тым, што ў лістападзе я ўбачыў вельмі такую дзікую, на мой погляд, пост, інфармацыю ў Фейсбуке ці дзе пра спадарню Федаронак, дзе ее там обвинувачивали ого-го-го-го. Я такой думаю, ну нифига себе, яна ж у шэлтары працуе, там ее все ведаюць, там про яе писали, там яна рэпрэсаваная. Ну блин, ну я палічыў, што трэба вырашыць, это правда ці не. Я напісаў ёй у асабістае паведамленне, і зараз гэта вам паказваю. Я ніколі не публікую асабістае, да, но зараз мне трэба вам паказаць. І я падкрэсліў тыя моманты, дзе яна кажа. У сетцы распаўсюджваецца інфармацыя, што вы атрымалі польскае грамадзянства. Ці маглі бы, то бок, Павел Латушка там не узгадваецца. І ён не узгадваецца ў сувязі з тым, што ён зрабіў ёй нейкую падушку бяспекі. Я вам просто паказал, што я такого не пісаў. Усё проста, сябры. У адрозненні ад нашай Нівы і іншых незалежных выданняў я звярнуўся да Анны Федаронак журналісцкім запытам. То бок это нармалёвы працоўны ход. Я папрасіў пракаменціць інфу з нета пра яе. Я ее не обвинувачивал. Я просто послал ей тыя посты, которые были про ее написаны, и сказал, вось, глядите, откажите, калі ласка. Ганна перакруціла маё пытанне ў сцвярджэнне. Самое прикольное, что ў канцы нашай размовы яна написала, и я вам благодарна за то, что вы меня спросили об этом лично, а не стали рассказывать эти сплетни, не проверив. Я праглядзеў гэтую праграму с Лукашуком, і у меня возникло шмат пытанняў. Вось, я разумею, што артысткі людзі творчыя, экзальтаваныя, да, любяць прыдумляць, вось, і любяць прыпісваць сваім супрацоўнікам, супрацоўніцам і сябе волонтерства. Послухайте, я хочу вам сказать шчыра, што з кастрычніка месяца мы з Алесей працуем без зарплаты. Ужо амаль што 4 месяцы скоро будзе. Мы працуем на валанцёрскіх пачатках, таму што у нас не было юрыдычнага рахунка, мы ніяк не маглі мы знайсці грошы не толькі на зарплаты, як будзем казаць, але ж і проста на існаванне. Гэта ўсё дапамога. Міжнародны гуманітарны фонд, ён зарплату не выплачвае. Юрыдычнага рахунку не было. Добра, тады ўзнікае простае пытанне. Так калі не было рахунку, праз якую структуру да кастрычніка, пакуль вы рабілі, ішлі выплаты, бо з кастрычніка выплаты змяніліся. Як так? Гэта ж пэўнае супярэчанне. І мяне, не то што здзіўляе, калі б я не знаў, хто такі Лукашук і што такое еўрарадыё, да? Чаму вядоўца пра гэта не ўдакладняе, таму што гэта натуральнае пытанне, проста логіка. Калі фонд існуе, то ў яго ёсць механізм фінансавання, а то ўжо ўсё па законе, так? І я скажу вам стопудова, што на Захадзе ўсё працуе па закону. Вось. А калі няма фінансавання, то трэба растлумачыць, як усё працавала. Калі Лукашук хацеў паказаць празрыстую працу шэлтара, то ў яго атрымалася наадварот. Узнікла ввогуле шмат вапросаў, якія я яшчэ проста накідаю
мне ввогуле не цікавіў гэты шэлтар. Я просто да чаго, што куда ни ткнись, понятно, что они там, у них может слабое фінансаванне, но паўсюду нейкі клін. Вось. І дакументаў ніякіх ніхто ў ягоных перадачах не паказвае. І вось зараз момант пра валантэрства. Вы чулі, Ганна сказала, што яны працуюць 4 месяца на валантэрскіх началах. Калі казаць пра заробак, таму што, па-першае, я навучаюся на праграме Каліноўская, я атрымліваю стыпендыю, і я жыву ў шэлтары. То бок самая вялікая такая частка выдаткаў, якая магла б быць, яе няма, дзякуючы таму, што я з сынам пражываю якраз у шэлтары, я ўвесь час там. Гэта Алеся Буневіч, адміністратар шэлтара, сузаснавальніца фонду разам з Ганнай Федаронак «Прытулі мяне». Ніякага крыміналу. Яна вучыцца па праграме Каліноўскага, атрымлівае стыпендыю, жыве ў шэлтары з сынам і працуе адміністратарам гэтага шэлтара. Які чоткі валантэр. Я скажу вам шчыра, я таксама хацеў бы быць такім валантэрам, дзе мне б не трэба было плаціць за жытло. Шчыра. І таму цалкам легітымныя пытанні, без усякай варажнечы. Хто Алеся ў гэтай ввогуле сістэме? Бенефіцыар яна, менеджер. Яна валанцёр ці яна адміністратар? Яна адміністратар, там гэта платная функцыя ці валантэрская? Калі чалавек адначасова жыве ў шэлтары і адмініструе, то грамадству таксама, я лічу, важна разумець, як гэта все арганізавана, як так заехаць павалантэрыць. Мне вообще они не интересны были, настолько, вот просто подкинули мне этот видос, а я же видосы смотрю уже как бы целиком, когда мне подкидывают. Вот. Я не обвинувачиваю, это просто пытание прозрыстости, потому что Лукашу уже не задает пытаний, чтобы люди, которые нормально сидят, он же не задает пытаний. И он там жарточки, там шмарточки, типа юморист он, да, вот. А калі жанчыны кажуць, што мы 4 месяцы працуем як валантэры без зарплаты, хочацца мець поўную картыну. А для гэтага трэба справаздачы, фінансаванне, какое там падзяленне роляў, якія там канфлікты інтарэсаў. А калі ўсё празрыста, пытання ўжо ж няма. А калі не празрыста, вы ж самі ведаеце, тады яны з'яўляюцца. Так жа, як і пытанне: Светлана, хто вам плаціць грошы, Ціхановская? Якая у вас зарплата? Это ж легітымнае пытанне. Гэтая праграма показала, што шмат пытанняў даже да шэлтара. Пра валантэраў, да? Што калі ты жывеш у шэлтары з сынам у Варшаве, якое гэта валантэрства? З аднаго боку, да? Потому што я, напрыклад, знаю одну валантэрку, і вы все яе ведаеце, якая заўсёды валантэрыць там, дзе збіраюць грошы. То на марафонах салідарнасці, то яна сябе валантэрыць, збірае грошы на 4-пакаёвую кватэру ў Варшаве, там, пры Здыкпікавіча. Зараз ужо ёй там гэты Володька Кабец даў ёй, прыстроіў валанцёрам у варшавскі цэнтр беларускай салідарнасці. Будзе дапамагаць былым палітвязням, распрадзяляць будзе там ім рэчы. Просто баюся, каб яна там не згарэла на этом валанцерстве, на гэтай працы дзікай. Зразумелі, пра каго я кажу? Калі зразумелі, напішыце, калі ласка, ў каментарах.